Вы слухаеце Трансусветнае радыё. У эфіры праграма «Урокі гісторыі». Запрашаем у падарожжа падзей, асоб і фактаў. Вучыцеся разам з намі. Добрый дзень, сябры. Перад мікрафонам Сяржук Брышцель і кандыдат гістарычных навук Андрусь Унучак. Сёння мы пагаворым пра тэатр юнага гледача. Прывітанне, Андрусь. Прывітанне, Сяржук. Прывітанне, шаноўныя слухачы. Гісторыя заснавання. Тэатр юнага гледача ў Менску, ці беларускі, рэспубліканскі, раней беларускі дзяржаўны тэатр юнага гледача быў заснаваны ў 1931 годзе. У наступным годзе будзе святкаваць 95-годдзе. Гэты тэатр, ён быў заснаваны для таго, каб ставіць дзіцячыя спектаклі. Быў такі знакаміты беларускі рэжысёр Владимир Кавезін, які пэўны час казаў, што, ў прынцыпе, дзеці не маюць сваёй уласнай тэатральнай сцэны ў Беларусі. Таму быў адмыслова збудаваны будынак, які, на жаль, у вайну загінуў. Заснаванне тэатра юнага гледача яно дазволіла, па-першае, ставіць дзіцячыя п'есы небесперапынна, а па-другое, што усе дзеці Беларусі атрымалі свой уласны тэатр. Вядомыя кіраўнікі і акторы. Тэатр юнага гледача, ён стаў такім сузор'ем самых розных беларускіх тэатральных зорак, калі можна так сказаць. Па-першае, трэба адзначыць, што Владимира Кавезіна быў такі адзін з ягоных дырэктараў Владимир Стельмах, быў знакаміты Артур Вольскі, вельмі знакаміты Вадзім Дабкюнас. Гэта я кажу пра дырэктараў тэатраў. Сярод актораў мы можам назваць Здзіслава Стому, а нейкі час быў нават знакаміты драматург Алексей Дудараў, Мікола Трухан, вядомы актор, які, на жаль, рана памёр у 51 год. Залаты фонд тэатра юнага гледача. З ім можна параўнаць нават Купалаўскі тэатр ці Віцебскі тэатр Якуба Коласа. Гэта абсалютна такі зорны склад. Прытым пра кожнага з іх можна рабіць цэлыя перадачы. Як, дарэчы, мы пра Артура Віталійевича Вольскага мы і рабілі. Так што раім нават пераслухаць гэту перадачу. У чым унікальнасць установы? Па-першае, там ёсць спектаклі дзіцячыя, але ёсць і дарослыя спектаклі. Размяшчаецца ў самым цэнтры гораду, у Менску, на вуліцы Энгельса. Калі мы кажам пра рэпертуар, напрыклад, то тут самыя розныя такія эксперыменты робяцца. Для дзяцей ж павінна дынаміка быць. Сцэна рухаецца, дзеянні адбываюцца і пад столяй, і пад зямлёй, пад сцэнай, і гэтак далей. І мне здаецца, што адзін з такіх вельмі важных момантаў унікальнасці тэатру юнага гледача гэта тое, што ён фактычна нарадзіўся 2 разы. Таму што, калі казаць, 31 год это першае нараджэнне, але вайна это цалкам разбурэнне. Пасля адрадзіўся толькі ў 56 годзе. Быў збудаваны будынак ягоны, і пастановай Міністэрства культуры БССР быў зноў адроджаны. 2 такія нараджэнні яго. І таксама пэўны час быў на рэканструкцыі. Гэта ўжо ў незалежнай Беларусі з 2008 да 2011 году. І таксама 16 году гэты будынак быў цалкам адрэстаўраваны. Таму такія вехі гісторыі. Раскажыце пра рэпертуар, ці больш дакладна пра залаты фонд тэатра. Калі казаць пра нейкія такія знакавыя п'есы, на пачатку, конечно, там 31 год, што это такое. Гэта такі час, калі былі захоплены людзі рэвалюцыі і так далей. Ставілася, напрыклад, Астроўская, як гартавалася сталь. І адначасова былі п'есы Віталя Вольскага. Там ставіліся ўжо дзіцячыя п'есы. Артур Вольскі, напрыклад, напісаў такую п'есу «Сцяпан Вялікі пан» для дзяцей. Ставілася сусветная класіка. Напрыклад, «Кот у ботах». Самыя розныя такія класічныя п'есы сучасных беларускіх пісьменнікаў. Напрыклад, рэжысёр і мастацкі кіраўнік Владимир Савіцкі, які быў да 2021 году, ён паставіў спектакль «Дзікае паляванне караля Стаха», які карыстаўся проста велізарнай папулярнасцю сярод гледачоў і сярод розных узростаў. Што «Дзікае паляванне караля Стаха» гэта таксама такімі спецэфектамі. Яго юнацтва крылы, ставілася па біяграфіі «Сны аб Беларусі» Янкі Купалы. Шэраг там пра залаты фонд можна вельмі шмат казаць, і пры тым, што як для дзяцей, так і для дарослых.
Тэатр юнага гледача сёння. Сёння вось кіруе дырэктар Вера Палякова Макей. Ёсць і дзіцячыя спектаклі, ёсць класічныя спектаклі. Ну, напрыклад, недавно паставілі «Майстра і Маргарыту» паводле аднайменнага раману Булгакова. Ну, таксама вось раней, калі казаць, ставілі самыя розныя п'есы як класікі, так беларускай, так і замежнай. У гэтым сэнсе, безумоўна, тэатр працягвае выконваць сваю функцыю. Канешне, самае галоўнае, што дзеці, яны прыходзячы, могуць наведаць такія і сур'ёзныя спектаклі, і спектаклі для сябе, як мне здаецца. Андрусь, чаму дзецям важна наведваць тэатр? Гэтае пытанне заўсёды такое мае два такія аспекты. З аднаго боку кажуць, што дзецям яшчэ рана наведваць спектаклі. Напрыклад, у часы расійскай імперіі вучням нават гімназіяў да пэўнага ўзросту было забаронена хадзіць у тэатры. Проста па ўзросце не прапускалі ў тэатр, таму што лічылася, што нічого не зразумеюць і не маем чого рабіць. Альбо навучаць розных крамольных ідэяў. Таму вось такі Александр III проста забараніў. У 20 стагоддзі, конечно, гэта правіла было адваротнае. Пачалі прыганяць, як сённяшняй мовай кажуць, цэлымі класамі. Прымусова фактычна. Тут важны два моманты з майго гледзяшча. І першы, і другі спосаб ён не працуе. І забарона, і такое, фактычна добраахвотна прымусовае наведванне не працуе. Важны момант, каб дзецям, па-першае, патлумачыць, а па-другое, ставіць такія п'есы, якія будуць рабіць сваю работу ў іх душы. Напрыклад, у тым тэатры юнага гледача была такая п'еса «Дарога на Віфлеем» Сергія Кавалёва. Яна расказвае пра лёс Ісуса Хрыста. І дзеткі, якія прыходзяць туды, яны спазнаюць Ісуса Хрыста як гістарычную асобу. Яны спазнаюць гісторыю Беларусі ў гістарычных асобах. І калі прыходзяць бацькі з дзецьмі, па-першае, дзеці яны ціха сядзяць і хоць нешта улоўліваюць і атрымліваюць мастацкае і эстэтычнае выхаванне. Таму мне здаецца, гэта патрэбна. Яно духоўна ўзбагачае дзяцей. Палюбіць тэатр – гэта палюбіць гісторыю, культуру і мову сваёй краіны. Ты быццам прыходзіш сустрэцца з аўтарамі твораў, якія праз актораў, рэжысэраў і атмасферу сцэны ў рэальным часе размаўляюць з табой. Кожны наведвальнік пражывае чужое жыццё, каб знайсці карысць для свайго. Варта пачынаць з дзяцінства. Слушная ідэя ў свой час зрабіць тэатр юнага гледача. Ён працуе для нашых дзяцей. Ці ведаеце вы, што другая жонка Артура Вольскага, Ларыса Горцава, на працягу многіх гадоў была аўтаркай і вядучай дзіцячай праграмы на трансусветным радыё «Зярнятка». Яе галоўным месцам працы заставаўся тэатр юнага гледача, валанторскай працай было стварэнне хрысціянскіх перадач. І па сённяшні дзень архіў карыстаецца папулярнасцю. Дзеці – наша сучасная. Нас непакоіць іх будучае. Тэатр сапраўдных дзеянняў разварочваецца на тэрыторыі іх сэрцаў. Дапаможам ім не згубіць галоўнае. Дзякуй, што далучыліся да нашага праекту. Калі ў вас ёсць пытанні, пішыце, калі ласка, на адрас Трансусветнае радыё, урокі гісторыі. Паштовая скрынка 45, індекс 22 40 20, город Брест 20, Беларусь. Пакідаю для сувязі электронную пошту rmtwr.by@gmail.com. Шукайце нас на сайце twr.fm. До новых сустрэч!